Гасцей высокородны олень Кузя любіць і зусім не супраць, каб яго пагладзілі. А да вядучага інжынера па тэхніцы бяспекі Мікалая Дзербіня і эканаміста Татьяны Новікавай у яго відавочна асабліва цёплыя пачуцці. Урэшце олень жыве на ўласным падворку Дзеда Мароза, якім у гэтым годзе будзе Мікалай. Што тычыцца Татьяны, то яна на некалькі зімовых месяцаў ператворыцца ў снягурку. Падчас прыезду нашай здымачнай групы яны бадай у апошні раз перад афіцыйным адкрыццём рэзідэнцыі абыходзяць свае ўладанні. У нас парку Прыпяцкі казачная рэзідэнцыя сёлета будзе працаваць усяго другі год, але ўжо можна казаць, аб'ект карыстаецца папулярнасцю. У мінулым сезоне тут пабывалі каля 5000 чалавек. У гэтым павінна быць яшчэ больш. Вельмі шмат дарослых, але пераважная колькасць усё ж такі дзеці. Самае цяжкае это чтобы каждому ребёнку, да, уделить, ну, внимание, и чтобы каждый ребёнок остался доволен. Вот это самое сложное, потому что детки разные. Падход каждому надо падабраць індывідуальны. У нацыянальным парку Прыпяцкі не ўтоюваюць, што вывучалі вопыт іншых рэзідэнцый Дзеда Мароза, але сваю зрабілі па ўласных распрацоўках. Яна не толькі адна з самых вялікіх у Беларусі па плошчы. Рэзідэнцыя Дзеда Мароза ў Ляскавічах – гэта, па сутнасці, цэлы пазнавальна-забаўляльны комплекс. Апрача непасрэдна дома галоўнага навагодняга героя, тут і ўладанні Бабы Ягі, і сядзіба Ведзьмака, пабудаваная, дарэчы, на месцы сапраўднага старажытнага капішча. Ды і сам Дзед Мароз не зусім звычайны, палескі, іншага такого больше нигде нема. Отличается тем, что традиция, вся культура, свое отношение, и что он именно родился на этой Полесской земле, и как бы он хочет донести, встретить, показать свои владения, а как бы подарить ту новогоднюю радость детям и как-то исполнить их желания. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Евген Макенко, телерадиокомпания «Гомель».